Ваша Эксцелленция, достойнейший ksiądz biskup Александр, шановні святари różnych конгрегацій, починаючи від, конечно же, цього домініканців, цього єзуїтів і, як не помиляюся, це кармелітів, бачите. Ну і вже кажучи, а це салезіяни, терезіяни, сальваторіяни, салезіяни, ну то zresztą nie ma czemu dziwić, bo tak wygląda różaniec, tak? Szmat пятерок, які збирає разом. Дорогие парафияне, дорогие верники, пилигримы, дорогие витебские диецезіяни. Усі ті, хто сьогодні тут, на протягу цього дня, розважав над цією великою, можемо назвати таємницею, дорученою чоловіку, віруючому чоловіку, Богом, Божої Матері, яка, справді, як одне з тих порівнянь святого Ружанця, каже, що це ланцюг, який зв'язує нас з небом. Так і воно є. Ну і кажучи про Ружанець для нас, для білорусов, передусім, не ведаеце, калісьці хтосьці дойдзе до такой думкі, каб дзесьці, можа, у якім касцеле помнік Ружанцу поставіць, бо гэта тая малітва, якая фактычна уратавала нам касцёл тут, на гэтай зямлі, уратавала нашу веру. Тады, калі не было святароў, за вельмі рэдкім выключэннем, былі разбураныя святыні, про ніякую катэхізацыю увогуле нават такого слова, я нават не ведаю, што яно існуе. Быў адзін ружанец у руках, і то гэтых старэйшых нашых бабуляк, якія дзесьці па крыёму дома, збіраючы, перабіралі іх у сваіх руках. І так трывала вера. І вось тыя сведчанні, якія сёння тут таксама мы з вами чулі, тыя людзі, якія нас навучылі гэтай малітвы, яны перадалі такім чынам нам веру. І сёння мы, дзякаваць Богу, можа до конца, не разумеючы про прысутных тут, конечно, не кажу, але ведаем, што нават сама гэтая рэч, ружанец, вельмі папулярны. А вось тых, хто не усведамляе, не ведае до конца, што гэта такое, чаму гэта мае служыць, там часто чоткамі называюць, а не маюць пры сабе. Койкі аўтамабіляў, процентаў 90, напэўна, да, які я бачу, на заўсёды маюць ружанец. Невядома навошта, але павінна быць, бо рэч святая. Чалавек дзесьці гэта сабе усведамляе. І таму гэта тая рэч, перадусім, гэта тая малітва, якая ратуе веру. І ў тых складаных часах выпрабаванняў, калі вера была пад забаронай знешняй ідэалогіі, сістэмы, але сёння не маем больш лёгкіх часоў. Іншы небяспека з іншага боку можа наплывае, але гэты вопыт уратавання веры няхай застанецца з намі. Калі сустракаем нейкі цяжкі момант, нейкую цяжкую сітуацыю, небяспеку перадусім для душы, памятаем, у чым ёсць паратунак, у ружанцы. Таму за кожным разам маем заўсёды наноў і наноў магчымасць, каб адчуць, дасведчыць чарговы раз моцы гэтай малітвы. Скуль вынікае. Зразумела, думаю, таксама і ў часе гэтага кангрэсу пра гэта, напэўна, была мова. Гэта Евангелие. Гэта здзейсненне таго, аб чым Лука кажа у дачыненні да Божай Маці, якая бачыла тое, што чыніў яе сын, слухала яго словы і разважала над гэтым у сваім сэрцы. Пачынаючы ад тых частак радасных да хвалебных, сярод якіх яшчэ святы папа Ян Павел II дадаў яшчэ, дапоўніў гэты ружанец разважаннямі над часткамі святла святого ружанца, пашыраючы нам, даючы магчымасць паглыбіцца ў Евангеліі, у Божае Слово. І адсюль гэтая моц слова, звернуць увагу, што дае ружанец? Дае разважанне гэтага слова ў сэрцы.
Тое, што можа не заўсёды нават адбываецца, калі бываем у касцеле, правда? Паслухалі, дзесьці міма часам здарыцца, што пролетаем гэтае слова. Чытаем Евангелие, дзесьці можам там дзесьці думкі адляцець. Разважаць, можа гэта з ужанцам здарыцца, але вяртаючыся зноў і зноў да гэтых таямніц, мы як бы сеем гэтае слово ў нашае сэрца. Слово, якое ёсць жывое і дзейснае. І адсюль вынікае ягоная моц. І вось тут, напэўна, шмат сказалі. Магчыма, у чымсьці паўтаруся, бо, як згадаў на пачатку, не было мяне тут сёння з раніцы, но і тое, што Дух Святы вось мяне ў гэтым часе натхнуў, то прагну з гэтым падзяліцца спецыяльна прыканцы сваё сведчанне ружанца, слухаючы, так успамінаў сабе, што ж мне так асаблівага прынёс ружанец у жыцці. Ну, і падумаў тое, што тут зараз сярод вас стаіць біскуп Буткевіч, што, напэўна, з ружанца не прыйшлося ввогуле маё пакліканне. Як зразумею, што яно будавалася на гэтай малітве, хоць асабіста мне ў жыцці вельмі цяжка даваўся. І гэта ўдзячнасць маім бацькам, зноў ж, што асобная тэма, вось малітвы ў сям'і, за што і ўдзячнасць маім бацькам. Хочаш, не хочаш, гэтых паўгадзіны адстаяць у тым ружанцовым месяцы, разважаючы ружанец. Ось так. Тое, што сёння ўжо не практыкуецца ў дачыненні да дзяцей, бо нічога нельга змушаць, але гэта даваў свой эфект. Між іншым. Дык вось, вяртаючыся да ружанца, да яго моцы, якую мае ў сабе. Тое, што ён уратаваў нашу веру, побач з яго разважаннем над Божым Словом, гэта была яшчэ і в одном сэнсе катехізацыя, гэта была евангелізацыя чалавека, які яго браў у рукі. Чаго вучыць ружанец? Між іншым, ось дзве рэчы, на які я хацеў бы звярнуць увагу. Першая рэч – гэта уласцівага адказу на пытанне, навошта мне ў жыцці Бог? Тое, да якога няспынна вяртаемся, якое стараюся таксама вельмі часта ставіць гэтае пытанне, навошта я веру? І вось тут, ведаеце, роля Марыі, як ввогуле жанчыны, як месца жанчыны у свеце, ввогуле у каталіцкім тым больш касцеле, месца, якое нам паказвае уласцівае месца на свяцейшай Панне Марыі. Вось таксама ў гэтым пытанні ставіць вельмі выразна кропкі над «е», кажа. Памятаеце апостола Петра, які ў пэўным моманце запыталіся Ісуса Христа: «Пане Езус, мы пайшлі за тобой». Кажа, што мы за тебе будем мець? Ты габрэйская натура, нічого просто так не мусіць быць. Поверыў у Бога, а што за тебе будем мець? Чым бежым ружанец у рукі? Бо я нешта патрабую. І нешта патрэбна. Што я за тебе буду мець? І раптам не атрымаў таго, аб чым я прашу. То ўжо, можа, вера не пачынае кістацца, бо мы разумеем, звяртаемся да Божай волі, можа, Пан Бог інакш хацеў і так далей. Але вось задумацца крыху глыбей. Чаго я шукаю ўвогуле ў маёй веры, а я нават беручы ў рукі ружанец? Цяпер паглядзіце, напрыклад, Божай Маці. Сённяшняе Євангеліє, добра нам вядомае, амаль да літары, да кожнай кропкі. Ты станеш маці Божага Сына. Як? Якім чынам? Мужа не ведаю. Як гэта можа адбыцца? Не перажывай, гэта належыць да Бога. Нібы крыху атрымала бы тлумачэнне гэтай рэчы, але вось тыя словы, якіх мы ў нашай веры павінны дарастаць, няспынна дарастаць, якія кажа Божая Маці. Вось я слуга майго Пана. Боже, не зрабі так, як я хачу, але няхай станецца твоя воля. Тое, што пазней паўторыць Ісус Христос у садзе аліўным перад сваёй крыжовай пакутай. Ойча, няхай прымяне гэты келіх, калі гэта магчыма, але не моя, твоя воля няхай станецца. І звярніце ўвагу, пачынаючы ад першых таямніц ружанца, радасных, зіставання, аб чым сёння ўзгадае нам Євангелія. Вось я слуга майго Пана, няхай не станецца па волі твайго слова. Другая таямніца радасная, адведзеная святой Эльжбеты. Гімн Магніфікат. Вялікія рэчы мне учыніў всемагутны, яго імя святое. Не пра сябе думаю, пра Божую славу.
Нараджэнне Езуса Христа, трэцяя таямніца, тут увогуле пасвячэнне чалавека дзеля Божай справы, не глядзячы на выпрабаванні і цяжкасці, не думаючы пра самого сябе. Ахвяраванне, упрост, маё адзінае дзіця. Перажыванне крызісу ў касцеле з пакліканнямі да манаскага жыцця, да святанскага жыцця. Скуль лежаць, як у сям'і адно, максимум двое дзяцей, нават і бацькам цяжка ахвяраваць гэтае дзіця на службу Богу, аддаць, адарваць ад сябе. Марыя ахвяруе. Не шкадуючы, ведаючы, што праз яе прыйшло ў гэты свет, не цалкам да яе належыць. Ну і нарэшце, пятая таямніца з той першай часткі радаснай. Адшуканне, боль чалавека, можна толькі уявіць, маці, напэўна, найперш зразумець, што азначае, не ведаць, каму здаралася, згубіць дзіцё. Можа, хтосьці перажыў смерць свайго дзіцяці. Штосьці падобнае перажыла Марыя, на працягу гэтых 3 дзён, калі шукала Езуса Христа. Найбольшая трагедыя, біда ў жыцці чалавека згубіць Бога. І ось гэта тое, над чым ружанец нам дазваляе задумацца. Калі перабіраем гэтыя пацеркі і узгадваем асоба Найсвяцейшай Панны Марыі, не проста дзеля таго, каб выпрасіць, так, гэтых інтэнцый заўсёды будзе шмат, і гэта добра. Зараз хочу сказаць, што мы не павінны нічога для сябе прасіць у малітве, у ранцоў. Гэта, як кажуць, як у банку. Калі малюся нават за ўвесь свет, за іншых людзей, гэтая ласка, яна заўсёды прыходзіць да мяне, вяртаецца. Але перадусім мусім памятаць, што у маім жыцці, што б не здзейсніў Бог, што б не дапусціў, ён ёсць найважнейшы. Вось такая найважная рэч. І тады што б не сустракала у чытаннях на гэтым тыдні, мы з вами чытаем кнігу Йова. Бог даў, Бог узяў. Сталася так, як Богу падабалася, няхай імя Божае будзе благословлене. Ось той узровень веры, до якого з вами маємо імкнутися, і до якого нас, приклад якого нам показує Найсвятейша Панна Марія. Другая реч, на яку хотів би звернути увагу, знову ж вертаючи до гэтага уривку, до той першої таємниці радісної. Ну і ось тут якраз таку думку колись почув князя біскупа Гжегожа Рися, біскупа Злотії. Тому що чули його, можна в інтернеті пошукати, вельми такі глибокі його розважання і виказування. І ось на одному з споткання з молоддю, там він якраз розважає над гэтим фрагментом з Євангелія. І на що я звертаю увагу? Давер. Давер насуперак ввогуле усялякого нашого уявлення, усялякого нашого розуміння навіть того, що мені Бог пропонує. І я вам кажу так. Видите, Бог у Марії не питається, чи ти зможеш прийняти на себе ці обов'язки. Марія пережила шок. Здивилася, да, ввогуле навіть як побачила этого ангела, да, спужалася. А тим більше почувши про таку велику місію. Зрозуміло було, що вона сама не буде у стані, поспробувала запитатися, як це може бути. І Богу це не перешкоджає, що чоловік такий слабий і неудольний, що його справді шмат з чим собі в житті не порадить, навіть з цим нашим щоденним шерим життям. Здоров'я нема, здольності, перешкоди у різних внутрішніх, внешніх, да, і наші обов'язки, як часом виглядають. Тобто Богу це не перешкоджає. Він не питається, ти можеш чи ні. А він питається, чи ти хочеш. Ось ти хочеш, щоб тобі це в житті сталося? Нехай тебе буде поводити твого слова, як пізніше Єсус буде казати, навчаючи і оздоровляючи людей. Чи ти цього хочеш? Решта для тебе вже не належить. Так, Пані, нехай не станеться. Остатнє, то це вже справа Божа. Дух Святий сидзе на тебе, моц найвышэйшага ахіне тебе, і гэта будзе. І ось такий вельмі важний момент напевно, для кожного з нас. Чому на початку, звісно ж, ми повинні пошукати Божої волі. Ці гэта хоча Бог, ці гэта з Його
прадбачнасць адбываецца тая ці іншая рэч, ці тое, што я прагну ў жыцці здзейсніць. Калі так, то нас не павінна пужаць наша недарэчнасць, слабасць, абмежаванасць. Бог дзейнічае ў жыцці чалавека. І сапраўды, ведаеце, тут разважаючы пра, у сваім жыцці я ўжо неаднойчы гэтага дасведчыў, хоць увесь час таксама вучуся, это вельмі непроста. Калі стаіш перад заданнем, якое разумею, што ты просто таго не дарастаеш нават крыху. Не дарастаеш, а не вырастаеш нават на нісколькі, і маеш зараз это здзейсніць. Вось наконт ружанца, чым хацеў узгадаць, такіх асаблівых нейкіх момантаў, суд, явны суд, каб стаўся праз ружанец, можа, гэтага не было. Але я перад такім выклікам аднойчы стаў, адважыўшыся ўзяцца за пампейскую навену. Аднойчы я ў жыцці змою, думаю, не апошні раз. І, конечно, што, адчувалася такая адказнасць, бо 58 дзён. А, вядома, свае справы яшчэ, будучы святаром, розных абавязкаў, будовы і гэтым далей, дзе ты справіш, і не думай. Але пачула, не памятаю, чи не Цезара Романа тады, як пытаўся пра гэтую рэч, кажа, не перажывай, Маці Божая сама табе дапаможа. Думаю, калі так, то спрабую. Ведаеце, удалося. Я дзівлюся, паніш, як гэта магло быць 3 часткі ружанца ў дзень. А хіба нават 4 адмаўляў. Вядома, шукаў час ужо напрыканцы дня, не заўсёды можа на месцы ў касцеле ці ў капліцы, ходзячы дзесьці з ружанцам. На працягу гэтага часу я штодня адмаўляў 3 або 4 нават часткі ружанца. Для мяне гэта цуд. Не кажучы ўжо пра тое, што здесь сталася та інтэнцыя, у якой малюся. Тут я ўжо гэтаму не дзівіўся, бо гэта абяцанне, якое дае Бог, якое дае Божая Маці. Так вось, гэтая Божая інтэрвенцыя у жыцці чалавека, Бог нас да гэтага кліча. Бог дае чалавеку сілу. Видите, так як ангел Гавриил называе Божую Маці, «Вітай поўная ласки». Вось так само, это архібіскоп Рыський казав, мы боимся штосьці ахвяраваць, бо часом, може, Бога боимся, бо весь час ад нас нічого патрабуе. Мы тое павінны. Не. Бог на пачатку дае чалавеку. Нават калі дае нейкае заданне, дае здольнасці, каб гэта выканаць. Мы нездарма называем яго нашым найлепшым айцом, нездарма ён дае нам, для кожнага з нас, сваю маці, а гэта тыя людзі, якія перадусім клапоцяцца пра сваіх дзяцей. А нават калі і вымагаюць для таго, каб чалавек узрастаў у той ці іншай ласцы. І таму перш чым даць чалавеку заданне выпрабавання, і вось гэта такі момант, асабіста для мяне часам, зноў нейкі крыж, зноў нейкае выпрабаванне. Бог ніколі не дасць яго табе, калі ты гэтага не разумееш і да гэтага не будзеш падрыхтаваны. Бог на пачатку дае ласку, дае нават поўню гэтай ласкі, а пазней ўжо пытаецца, ці ты хочаш, каб Бог праз цябе штосьці ў гэтым свеце зрабіў. Вось гэта хочуць нас Божая Маці. Таму гэты ружанец, які з вамі, хацеў сказаць, часта верым, часта не расстаемся, што вельмі добра. Таму няхай гэты ружанец сапраўды будзе для нас і далей такім паратункам. Сёння, той час, калі маем магчымасць вызнаваць нашу веру, няхай гэтая малітва напаўняе нас неспынна гэтым досведам той Божай моцы, якая дзейнічае праз ружанец, каб тады, калі надыдуць выпрабаванні, хто ведае, якія ніколі невядома, што нас чакае наперадзе, каб гэты ружанец, ён далей быў для нас вось гэтай зброяй, гэтай малітвы. Не атамная нейкая зброя, не нейкая іншая эканамічная нейкая рычагі, малітва. Таму звярніце ўвагу, Маці Божая, там, дзе аб'яўляецца увесь час, кажа пра малітву, кажа пра ружанец, пра Божае Слово. Бо гэта тое, што змяняе свет. А нас павіце, колькі нас тут сёння ў касцёле ёсць. Тут ужо вялікая моц. Кожны, адна таямнічка, адна Святая Марія ўжо колькі будзе мець моцы і прынясе добра для гэтага свету, у якім з вами жывем. Таму хочу пажадаць аднаго. Веры у гэтую моц. Моц святого ружанца, які для нас сапраўды і сёння. І, напэўна, застанецца да канца гэтага свету такім паратункам для яго і крыніцай, напэўна, радасці.
Бо тримаючися Божої Маці, про ружанцову молитву, ми вже зараз тримаємося Божого володарства. Нехай як мага більше людей це зрозуміє, нехай як мага більше людей з цієї ласки ружанцової молитви скользне.